Практыкаванне 3. Паслухай і адкажы, так ці не. Прыклад 1. Як яго клічуць? Яго клічуць Францішак Варушкевіч? Не, яго клічуць Васіль Бусловіч. 2. Як яе завуць? Яе завуць Адэля Бусловіч? 3. Яго клічуць Кастусь? 4. Яе імя Наста? 5. Яе клічуць Агата? 6. А цябе? Як цябе клічуць? Тваё імя Лявон?